Эпідэміялагічныя службы Беларусі і Гродзеншчыны ў прыватнасці ўзмацнілі кантроль за распаўсюджваннем каронавіруса ў міжнародных пунктах пропуску на дзяржаўнай мяжы. Павышаная ўвага да грамадзян, якія прыбываюць з краін, дзе выяўлены выпадкі захворвання. У першую чаргу гэта Кітай, Іран, Паўднёвая Карэя і Італія. На мяжы абавязкова праводзіцца апытанне аб стане здароўя, вымяраецца тэмпература цела, прыязджаючыя праходзяць анкетаванне. Таксама пры неабходнасці праводзіцца забор біялагічнага матэрыялу на новую інфекцыю. У выпадку выяўлення коронавіруса яго носьбіты адразу будуць ізаляваны і накіраваны на абследаванне ў установы аховы здароўя. Никакой паники у нас нет, мы работаем в обычном режиме. Например, вот за прошлые сутки на пунктах пропуска Брузги и Берестовица таких лиц было 47. Значит, они все здоровы, но забор биологического материала осуществлен и отправлен на лабораторное исследование. Санітарна-карантинный контроль пассажиров, которые прибывают с краин с неспокойной ситуацией по инфекционных захворваниях, специалисты санитарно-эпидемиологичной службы Гродинской области проводят у тым лику с использованием тепловизийного обсталявания. Тепловизоры реагуют на температуру тела человека 37 градусов и выше. При выявлении такого пассажира с повышенной температурой медики призначают шпитализацию, коли это необходимо. Службы звертают увагу на внешние прикметы, которые могут свечить об наявности у громадянина инфекционного захворвания. У приватности это гарачка, головокружение и страта притомности.